Следчы камітэт пахваліўся, што ідэнтыфікаваў 365 удзельнікаў акцыі за мяжой. Прадстаўнік следчага камітэту Сергей Кабаковіч, дэманстратыўна перабіраючы 100 з папераў, заявіў, што рэпрэсіўным органам удалося аператыўна ідэнтыфікаваць удзельнікаў учорашніх мерапрыемстваў беларускай дыяспары ў Варшаве, Беластоку, Вроцлаве і Празе. У рамках расследавання крымінальнай справы іх дзейнасць задакументаваная і прынятая пастанова аб прыцягненні фігурантаў да крымінальнай адказнасці, у тым ліку ў парадку спецыяльнай вытворчасці, паведамілі ў СК. У студыі аб'ектыву Алесь Залеўскі. Вечар добры і коротка, што вас чакае ў выданні. Прэзідэнцкія выбары ў Беларусі як імітацыя народнага падтрымання. Мы видим, какая стабильность, какой рост экономики. Якім будзе 7-й тэрмін Лукашэнкі? Віншаванне Лукашэнку з Азіі і Венесуэлы, але не прызнанне Еўропы. Ці ўдасца афіцыйнаму Менску выйсці з ізаляцыі? Па пярэдняй лініі будзе прыкладна плюс-мінус падтрымлівацца да мірных перамоваў. 6 мільёнаў абарваных жыццяў. Систематическое уничтожение началось именно с операции «Барбаросса», и по прямой дороге группы армий «Центр» как раз оказалась территория Беларуси. У 80-ю гадавіну вызвалення канцлагеру ў Аўшвіцы узгадваем ахвяраў Халакосту. Вось і завершылася 6-я прэзідэнцкая кампанія ў гісторыі незалежнай Беларусі. З усіх выбараў толькі першыя ў 94-м былі прызнаныя ў Беларусі і свеце як дэмакратычныя. Але нават на фоне наступных кампаній выбары 2025 года несумненна ўводзяць у гісторыю як самыя безальтэрнатыўныя. Прытым сам працэс агітацыі, галасавання і падвядзення вынікаў выглядаў як старанна падрыхтаваная імітацыя працэсу. Што дае такая карцінка уладам і беларусам? Наш лидер. Мы видим, какая стабильность, какой рост экономики. Лучший народ в лучшей стране выбрал лучшего президента. Беларусь 21 века – стабильное государство. Уважаемый Александр Григорьевич, с победой! Следам за нібыта народным флешмобам НАДА улады организовали новые акции «Віншаванне с перамогай». Качанов, Эсман, я думаю, что они этим занимаются, продвигая идею того, что все белорусы очень сильно ждут и надеются, что Лукашенко будет править вечно, создавая, в общем, такое мнимое ощущение всеобщей поддержки. Паводле Цэнтральнай выбарчай камісіі за Лукашэнку прагаласавалі амаль 87% выбарнікаў. Другая паводле велічыні лічба галасы супраць усіх, больш за 3,5%. Рэшта кандыдатаў нібыта набрала нязначную колькасць галасоў. Хваляцца і актыўнасцю выбарнікаў. Яўка нібыта склала амаль 86%. Пра поўную адпаведнасць выбараў заканадаўству заяўляюць чальцы выбарчых камісіяў з назіральнікамі. Все законодательно, все согласно избирательному кодексу, Конституции. В период досрочного голосования то точно так же были организованы все меры безопасности. Нарушений выявлено не было. Пры гэтым дзеля арганізацыі гэтай бяспекі рэжым задзеяў не толькі працаўнікоў органаў унутраных справаў. Слова благодарности нашим ветеранам за участие в охране общественного порядка, за оказанную помощь и за поддержку, особенно на избирательных участках. Это было видно, ветераны наши молодцы. Также хочу поблагодарить наших коллег по силовому блоку. Старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі заявіў, што з выбарчых участкаў вынеслі каля 600 бюлетэняў, а таксама зафіксавана больш як паўсотні выпадкаў фатаграфавання запоўненых бюлетэняў, чаго абноўленае заканадаўства не дазваляе. Праваабаронцы ж кажуць пра шматлікія парушэнні арганізацыі і правядзення выбараў на ўсіх этапах выбарчага працэсу. Мы бачым маніпуляцыі з дадзенымі яўкі на выбары, дзякуючы якой улады імкнуцца паказаць, што грамадства вельмі актыўна ўдзельнічае ў выбарах. Пры тым, што нават праваладныя палітычныя партыі, якія ў тым ліку выдвигалі сваіх кандыдатаў, не ўдзельнічалі актыўна. Улады ліквідавалі ўсе апазіцыйныя партыі і грамадскія арганізацыі, змянілі выбарчае заканадаўства. За месяцы да выбараў прайшло некалькі хваляў затрыманняў. У выходныя пагоршылася праца інтэрнэту і пагоршыўся доступ з-за мяжы да беларускіх сайтаў. Але прычына спакою на выбарах не толькі атмасфера ціску і страху, мяркуе Вадзім Мажэйка. З імітацыяй выбараў у 2025 годзе Беларусі проста выкласць весь палітычны складнік. І, адпаведна, так, що вельмі спокійно, протестів нема, увогуле ніякого політичного процесу нема.
Але для ўлады праблема, што і палітычных наступстваў таксама не будзе, і ніякай большай легітымацыі Лукашэнкі ані ў грамадстве, ані ў міжнароднай супольнасці ад такіх выбараў таксама здарыцца не можа. Праваабаронцы ж працягваюць збор інфармацыі пра парушэнні падчас выбарчай кампаніі. Сведчанні можна ананімна даслаць на старонку кампаніі «Праваабаронцы за свабодныя выбары» або ў садсеткі праваабарончага цэнтру «Вясна». Ірына Дарафейчук, Белсат. Прэс-служба кіраўніка краіны сёння ўрачыста адсправаздачылася. Хто ж з лідараў іншых дзяржаваў павіншаваў Лукашэнку з чарговай элегантнай перамогай? На дадзены момант такіх віншаванняў няшмат, але яны ёсць. Ад краінаў Цэнтральнай Азіі, Кітаю, Венесуэлы. З захаду ж паступаюць каментары зусім іншага гатунку. Уладзіслаў Корсак працягне. Віншуюць з перамогай на так званых прэзідэнцкіх выбарах. Паводле прэсавай службы Лукашэнкі яму ўжо патэлефанавалі лідары Азербайджану, Казахстану, Узбекістану, Таджыкістану, Кыргызстану і Расіі. Урад Венесуэлы павіншаваў беларусаў з уражлівай яўкай на прэзідэнцкіх выбарах. Абвешчана, што гэта амаль 86%. Нецяжка здагадацца, што гэта кіраўнікі краін збольшага аўтарытарных. Гэта кіраўнікі краін, якім абсалютна абыякавыя дэмакратычныя працэдуры правядзення выбараў. І таму у іх выбары адбываюцца прыкладна гэтак жа, як і ў Беларусі. Павіншавала Лукашэнку таксама кіраўніцтва Пакістану і Кітаю. Кітайскі лідар Сі Цзіньпін у сваёй тэлеграме згадаў развіццё двухбаковай супрацы, у тым ліку ў межах ініцыятывы «Адзін пояс, адзін шлях». Калі ўлада ў Беларусі памяняецца, Кітай, я думаю, гэтак жа сама будзе віншаваць новага ўладальніка ўлады. Так што тут мы бачым старую канцэпцыю і падыход Кітаю да знешніх зносінаў. Калі чалавек у якой-небудзь краіне прыходзіць да ўлады, значыць, так вырашылі нябёсы. А вось на захадзе супрацьлеглая рэакцыя. Старшыня дыпламаты еўразвязу Кая Калас і камісар у пытаннях пашырэння палітыкі добрасуседства Марта Кос выпусцілі адмысловую заяву. Выборы ў Беларусі не былі ні свабоднымі, ні справядлівымі. Народ Беларусі заслугоўвае рэальнай магчымасці выбіраць, хто будзе кіраваць краінай. Няспынныя і беспрэцэдэнтныя рэпрэсіі, абмежаванне ўдзелу ў палітычным жыцці і доступу да незалежных медыяў у Беларусі пазбавілі выбарчы працэс усякай легітымнасці. У еўразвязе таксама паабяцалі новыя санкцыі і заклікалі неадкладна вызваліць усіх палітвязняў. Па сутнасці, калі казаць пра пазіцыю Еўропы, па пярэдняй лініі будзе прыкладна плюс-мінус падтрымлівацца да мірных перамоваў. Складанасці, аднак, узніклі з прыняццем агульнай рэзалюцыі ЕЗ аб непрызнанні вынікаў выбараў у Беларусі. Паводле крыніцаў Радыё Свабода, яе заблакавала Вугоршчына. Урад Віктара Орбана, які цяпер кіруе гэтай еўрапейскай краінай, неаднаразова адзначаўся ў тым ліку блакаваннем еўрапейскіх ініцыятываў для дапамогі ўкраіне. Замест адной рэзалюцыі будзе 27. Но не думаю, што ад гэтага будзе беларускаму рэжыму неяк так больш салодка, спакойна і ўвогуле добра. Своеасабліва павіншавала Лукашэнку Польшча. Адмысловы каментар у сацыяльнай сетцы X апублікаваў міністр замежных справаў гэтай краіны Радослаў Сікорскі. Толькі 87,6% беларусаў любяць свайго бацьку, ці змесцяцца астатнія ў турмах. Сёлета на пачатку студзеня польскі прэм'ер-міністр Дональд Туск заявіў, што сітуацыя ў Беларусі будзе прыярытэтным кірункам у перыяд старшынёўства Варшавы ў Радзе Еўрапейскага звязу. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Чарговымі нявыбарамі назвалі ўчорашнія падзеі ў Беларусі на саміце міністраў замежных справаў краінаў-чальцоў Еўразвязу. Прынамсі, гэта перадае нам з Брусэлю наш карэспандэнт Алесь Сіліч. А што яшчэ казалі пра Беларусь у высокіх кабінетах ЕЗ? Алесь, ты на сувязі. Добрый вечер. Начну с того, что Кая Калас, которая совсем недавно заменила на посаде кіраўніка внешней политики Еўразвязу Жозепа Бурэля, постановила пачаць гэты звычайна аднадзённы саміт яшчэ учора, позна ўвечары, з адмысловай сустрэчы яе і міністраў забранай прэзідэнткай Беларусі, якія тут называюць Святланай Ціхановскай. І цэлыя 1,5 гадзіны вечаровай сустрэчы абмяркоўвалася наша краіна. А Радослаў Сікорскі, кіраўнік польскага замежна-палітычнага ведомства, нават прачытаў для еўрапейскіх міністраў кароткі курс гісторыі Беларусі. Сёння ж свой самы першы падыход да прэсы Кая Калас таксама пачала са словаў пра сінявокую.
Учора мы добра правялі вечар з легітымнаю кіраўніцаю Беларусі Святланою Ціханаўскаю. Размаўлялі пра фальшывыя выбары, што адбыліся ў Беларусі. І, вядома, мы застаёмся разам з беларускім народам. А Беларусь па-ранейшаму займае высокае месца ў еўрапейскім парадку дня. З прычыны нелегітымнасці выбараў працягвае сваю думку віцэ-прэзідэнтка Еўракамісіі ў сённяшняй афіцыйнай заявы ЕЗ, а таксама ў звязку з удзелам беларускага рэжыму ў агрэсіўнай вайне Расіі супраць Украіны і гібрыдных нападах на суседзяў, ЕЗ будзе працягваць уводзіць абмежавальныя і мэтанакіраваныя захады супраць рэжыму. Пры гэтым фінансава падтрымліваючы грамадзянскую супольнасць, беларускія дэмакратычныя сілы ў эміграцыі і беларускую культуру. Згодна з пазіцыяй Каі Калас, у пытанні вынікаў non-elections, не выбараў у Беларусі, і ейны зямляк, міністр замежных справаў Эстонії Маргус Сахнахна. Паслухаем ягоны эксклюзіўны каментар Белсату. Я не ведаю, колькі такіх нявыбараў у Беларусі яшчэ адбудзецца, на якіх дыктатара Лукашэнку чарговы раз проста перапрызначаюць. Так што гэта зусім не дэмакратычнае развіццё падзеяў. Гэта дыктатура. І мы не прызнаем Лукашэнку легітымным кіраўніком Беларусі. Дарэчы, з 90 хвілінаў дыскусіі, прысвечанай Беларусі, абмеркаванне беспасярэдня нявыбараў доўжылася не больш за 5 хвілінаў. Пра гэта Белсату паведаміў галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка, які таксама ўдзельнічаў у дыскусіі. Мне здаецца, што не трэба нікога пераконваць, што гэта фарс, і гэтыя 87%, колькі напісаў сабе Лукашенка, ніхто нават не думаў усур'ёз гаварыць. А што сапраўды хвалюе беларусаў, што хвалюе еўрапейцаў, гэта ці застанецца Беларусь пад кантролем Расіі, як расійская правінцыя, якая будзе выкарыстоўвацца ў ваенных мэтах, ці ўсё-ткі вырвецца з расійскіх лап і стане незалежнай дзяржавай. І большая частка размовы менавіта была пра геапалітыку. Сярод іншых геапалітычных прыярытэтаў сёння ў Брусэлі можна назваць даклад кіраўніка МЗС Польшчы Радослава Сікорскага з канкрэтнай праграмай дзеянняў падчас прэзідэнцтва ягонай краіны ў еўразвязе, а таксама стасункі ЕЗ з Злучанымі Штатамі, сітуацыя на Блізкім Усходзе і ўжо, як звычайна, вайна ва ўкраіне. Сёння ў прыватнасці пастанавілі працягнуць яшчэ на 6 месяцаў антырасійскія санкцыі. Як заўсёды сунуць свае палкі ў колы спрабавала Угоршчына, патрабуючы ад Украіны узнавіць транзіт расійскага газу праз украінскую тэрыторыю, бо так в Угоршчыне танней, чым праз Турцыю. Але ўрэшце здалася і на працяг санкцыяў згадзілася. Алесь? Так, дзякую табе за такую грунтоўную справаздачу. Гэта быў Алесь Сіліч з Брусэля. Ну а мы пераходзім да іншых тэмаў. Сёння ва ўсім свеце адзначаюць міжнародны дзень ахвяраў Галакосту. За гады Другой сусветнай вайны нацысты ў акупаванай Еўропе знішчылі не менш за 6 мільёнаў габрэяў. Як гэтаму народу ўдалося перажыць страшныя часы на тэрыторыі, у тым ліку нашай краіны. А таксама стаўленне ўладаў сёння да тых падзеяў высвятляў Андрэй Сульжыц. 6 мільёнаў габрэяў і мільёны прадстаўнікоў іншых нацыянальнасцяў і сацыяльных групаў, знішчаных нацыстамі. Такія страшныя вынікі Галакосту ў перыяд з 1933 да 1945 года. Каб падкрэсліць неабходнасць змагання з усімі формамі дыскрымінацыі і гвалту, у 2005 годзе Генеральная асамблея ААН заснавала Міжнародны дзень памяці ахвяраў Галакосту. Память Холокоста и память катастрофы и героизма еврейского народа, она очень важна, и ее соблюдение очень важно. Не только и не столько для евреев, хотя, конечно, и для нас самих тоже очень важно. Я еврей, израильтянин, сионист, но она также важна для всех народов, и в частности тех народов, на территории которых произошла именно мажорная большая часть Холокоста, например, народа Беларуси. У нашай краіне масавыя забойствы пачаліся з прыходам нямецкіх войскаў і доўжыліся амаль да поўнага вызвалення. Паводле навукоўцаў, падчас аперацыі загінула да 800 000 чалавек, каля 80% габрэйскага насельніцтва тагачаснай Беларусі. Евреи не уничтожались физически, систематически. То есть спорадически их, да, уничтожали, убивали тут и там, но систематическое уничтожение началось именно с операцией «Барбаросса», с вторжением нацистской Германии на территорию Советского Союза. И по прямой дороге группы армий «Центр» как раз оказалась территория Беларуси.
У пасляваенны час тэма галакосту замоўчвалася з ідэалагічных прычынаў. Нечаста згадваюць пра трагедыю і ў лукашэнкаўскай Беларусі. Прычына гэтаму – функцыянаванне рэжыму ў расійскім кантэксце, лічыць гісторык Александр Фрыдман. А сёння ў Расіі адзначаць 81-ю гадавіну заканчэння блакады Ленінграду. Для Владимира Путина это абсолютно надзвычайная тема, куды больш важная, чым Холокост і іншыя нацысцкія злачынствы. Таму расійскі фокус, ён, так бы мовіць, 27.1 перамясціўся на блакаду Ленинграда. Ну а паколькі беларуская дзяржаўная прапаганда вельмі залежная ад расійскай, то і там гэты фокус змясціўся. Не раз згадваў пра габрэяў у недарэчным кантэксце і сам Лукашенка. Параўноўваў Бабруйск, які быў у асноўным габрэйскім горадам, цытата, са свінушнікам. Патрабаваў узяць пад кантроль усіх габрэяў у Беларусі. Падкрэсліваў габрэйскае паходжанне карупцыянераў ва ўладзе. Гэта чалавек, які сфармаваўся ў савецкія часы, добра знаёмы з савецкай антыізраільскай прапагандай. І ўсе тыя веды, якія ў яго ёсць з тых часоў, яны раз-пораз выходзяць. У яго ёсць такое, ён успрымае яўрэяў калектыўна. Адметна, што прадстаўнікоў улада ў Беларусі не запрашаюць на памятныя мерапрыемствы ў Асвенціме ад пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Андрэй Сульжыц, Белсат. Затое на ўрачыстасцях у Аўшвіцы, дзе сабраліся кіраўнікі еўрапейскіх краін, цяпер мой калега Руслан Ігнатовіч. Руслан, ці прадстаўленая там і Беларусь? Чаму дагэтуль такая высокая ўвага палітыкаў да падзеяў 80-гадовай даўніны? Добрый вечер, Олесь. Добрый вечер, паважаныя тэлегледачы. 80 гадоў таму салдаты чырвонай арміі адкрылі браму самага страшнага канцлагеру ў гісторыі чалавецтва Аўшвіц. На тэрыторыі комплексу яны знайшлі каля 7000 зняволеных. Гэта былі хворыя, знясіленыя людзі, у тым ліку і дзеці. Сёння мы ведаем, што за 5 гадоў існавання лагеру ў яго газавых камерах, бараках і краматорыях загінула каля 1 мільёна 100 000 чалавек. Большасць з іх габрэі. Мерапрыемствы, прысвечаныя 80-й гадавіне вызвалення Аўшвіцу, пачаліся каля сцяны смерці ў лагеры Аўшвіц-1. Пасля гэтага удзельнікі накіраваліся ў Біркінау. Там прайшла галоўная частка памятнай цырымоніі. Сярод гасцей 50 тых, хто выжыў былых вязняў канцлагеру. Менавіта яны прывіталі каля 3000 удзельнікаў мерапрыемства, сярод якіх прадстаўнікі 60 дзяржаваў і міжнародных арганізацыяў. Сярод іх кароль Вялікай Брытаніі Чарльз III, прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон, канцлер Нямецчыны Олаф Шольц, прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. Дырэктар музея Аўшвіцу-Біркінау Пётр Цівінскі падкрэсліў, што ў гэты дзень арганізатары адмовіліся ад палітычных заяваў, зрабіўшы акцэнт на памяці пра ахвяраў і тых, хто перажыў гэты жах. Прэзідэнт Польшы Анджэй Дуда адзначыў асаблівую ролю сваёй краіны ў захаванні памяці. Мы клапоцімся пра гэтыя месцы. Польшча апякуецца менавіта гэтымі месцамі, каб памяць не знікла, каб яна не згасла, каб пра гэта заўсёды помнілі і каб праз гэтую памяць свет ніколі не вяртаўся да такога. На цырымоніі таксама прысутнічала дэлегацыя ЗША. Яе ўзначаліў Стыў Віткоф, пасланнік прэзідэнта Трампа па Блізкім усходзе, які адыграў ключавую ролю ў падпісанні нядаўняга пагаднення аб перамір'і ў Газе паміж Ізраілем і тэрарыстычнай групоўкай Хамас. А вось прадстаўнікоў Расіі і Беларусі на мерапрыемстве не было. Расія выключаная за яе ролю ў развязанні і вядзенні крывавай вайны супраць Украіны, а Беларусь за саўдзел. Аднак дэмакратычная Беларусь была прадстаўлена абранай прэзідэнткай Святланай Ціханаўскай і палітыкам Паўлам Латушкам. Давайте паслухаем, што сказаў лідар НАУ. Нема пытання запрашаць ці не запрашаць Лукашэнку на гэтую мерапрыемствы. Ён не атрымаў запрашэнне і не атрымае ніколі, бо ён не мае права прадстаўляць Беларусь і беларускі народ і тым больш быць у гэтым гістарычным месцы памяці. Сёння Аўшвіц-Біркінау застаецца сімвалам нацысцкіх зверстваў і адным з самых важных помнікаў Другой сусветнай вайны. Тут нацысты ставілі медычныя эксперыменты на дзецях, людзей забівалі газам цыклон-Б. Я бываў у Аўшвіцы не раз, і кожны раз гэтае месца прымушае задумацца, як у Еўропе ўмеюць памятаць, прызнаваць памылкі
каяцца. Дата 27 студзеня выбрана Генасамблеяй ААН як міжнародны дзень памяці ахвяраў Галакосту. Яна нагадвае нам і пра тое, што Адольф Гітлер не зваліўся на зямлю з месяца, і аўтарытарныя рэжымы не ўсталёўваюцца ў свеце самі па сябе. Памятайце пра гэта і вы. Студыя. Так, будем памятаць, памятаем. Руслан Ігнатович з Кракова быў з намі на відэасувязі, а мы пераходзім да іншых падзей. Люксавыя аўтамабілі працягваюць трапляць у Расею ў абыход санкцыяў. Калі раней маршрут праходзіў праз краіны Балтыі, то цяпер пераважна праз Турцыю і Іран. Сваю ролю ў гэтым таксама гуляюць беларускія лагістычныя кампаніі, паведаміла таварыства чыгуначнікаў Беларусі. Новы шлях выпрацавалі пасля блакавання перавозак праз Латвію. Гэтак цяпер маршрут значна падоўжаны, аднак менш залежны ад еўрапейскіх органаў, што сочаць за выкананнем санкцыяў. Абыходны маршрут аўтаў з марскіх партоў еўразвязу адбываецца беспасярэдня ад пастаўнікоў з еўразвязу праз Турцыю, Іран, Туркменістан, Казахстан, Расею і Беларусь. У нашай краіне ажыццяўляецца размытненне аўтаў. Пасля легалізацыі ў Беларусі аўтамабілі вяртаюцца ў Расею. Шлях ад Ірану адбываецца чыгункаю. Ну а я заклікаю гаспадарства ставіць лайк нашай трансляцыі і падпісацца, калі гэта вам бяспечна. Для больш аператыўных навінаў раім падпісацца на наш тэлеграм-канал. Дзеля гэтага трэба толькі навесці камеру вашага дэвайса на QR-код у правым верхнім куце. Поўную карціну дня вы заўсёды знойдзеце на нашай старонцы belsat.eu. Мы цэнім кожнага гледача. Турэцкія ўлады высветлілі прычыны пажару, што адбыўся 21 студзеня на гарналыжным курорце і падчас якога загінулі 78 асобаў. Паводле версіі мясцовай паліцыі, на кухні гатэлю загарэўся алей. Кухары паспрабавалі тушыць яго вадой, аднак яшчэ больш распалілі агонь і ў паніцы выбеглі на вуліцу. Полымя праз выцяжку перакінулася на дах і хутка ахапіла будынак, дзе была выключаная пажарная сігналізацыя. Цяпер кухары затрыманы. Самае важнае і цікавае, спадзею, у свеце для вас сабраў Антон Бяздольны. У ноч на панядзелак і сёння раніцаю Расія чарговы раз масавана атакавала ўкраіну дронамі. У выніку удараў беспілотнікаў па Дняпры пацярпелі 3 шматпавярховікі. У адным з іх пачаўся пажар. Абышлося без ахвяраў і пацярпелых. У Івана-Франкоўскай вобласці цэллю атакаў былі аб'екты крытычнай інфраструктуры. Пад расійскі ўдар трапілі 10 вобласцяў Украіны. Агулам паветраныя сілы ЗСУ зафіксавалі 104 беспілотнікі. 54 з іх збілі, яшчэ 39 зніклі з радараў. Позна ўвечары ў нядзелю Калумбія згадзілася прыняць вайсковыя самалёты ЗША са сваімі грамадзянамі, якіх Злучаныя Штаты выслалі ў рамках масавай дэпартацыі нелегальных мігрантаў. Гэтую пастанову Калумбія прыняла пасля таго, як прэзідэнт ЗША Дональд Трамп паабяцаў увесці мыты на калумбійскія тавары і шэраг санкцыяў. Аднак Белы дом не адмяніў гэтыя планы, а толькі адклаў іх. Яшчэ ў дзень сваёй інаўгурацыі Трамп абвесціў нелегальную міграцыю надзвычайным становішчам і спыніў працэдуры надання статусу ўцекача. Для беларусаў, якія знаходзяцца ў ЗША нелегальна, сітуацыя можа быць таксама складанай, калі гэтыя людзі яшчэ не падалі свае петыцыі, незразумела, што могуць беларускія дэмакратычныя сілы ўвогуле зрабіць для тых беларусаў, таму што неяк абараніць іх перад амерыканскім урадам ўвогуле вельмі складана. Першыя партыі мігрантаў ужо выслалі ў Бразілію і Гватэмалу. У той жа час Мексіка адмовілася прымаць вайсковыя самалёты ЗША. Пракуратура Швецыі паведаміла, што затрымала карабель, які падазраюць у пашкоджанні оптавалаконнага кабелю паміж Латвіяй і Швецыяй. Пра пашкоджанне сталася вядома ў нядзелю. Якой краіне належыць затрыманы карабель, дзе ён цяпер і што з камандай, шведскія праваахоўнікі не ўдакладнілі. Гэта ўжо 4-й з лістапада мінулага года выпадак абрыву кабелю ў Балтыйскім моры. Меркавалася, што гэта дыверсіі з боку Расіі. Аднак паводле інфармацыі Wall Street Journal, спецслужбы ЗША і Аб'яднанай Еўропы схіляюцца да версіі выпадковага пашкоджання. Ізраіль дазволіў сем'ям перасяленцаў з паўночнай часткі сектару Газа вярнуцца дадому. Пра гэта абвесціў ізраільскі прэм'ер Беньямін Нетаньягу пасля дамоўленасці з групоўкай Хамас наконт вяртання 3 закладнікаў. Яшчэ напярэдадні адкрыцця прапускных пунктаў туды пачалі сцягвацца дзесяткі тысяч людзей.
Паводле інфармацыі агенцтва, у вяртанне чакаюць да 650 тысяч палестынцаў. Пры гэтым пасля вайсковай аперацыі, якую больш за год праводзіла армія абароны Ізраілю, у гэтай частцы Газы разбураныя каля 74% будынкаў. Антон Бяздольны, Белсат. А гэта яшчэ не ўсё ў нашым выданні. Запрашаю гаспадарства на агляд найцікавейшых матэрыялаў нашай старонкі Белсат.ю. На наступны дзень пасля так званых выбараў у Беларусі шмат хто можа мець гнятлівы настрой. Маўляў, надзеі няма. Псіхатэрапеўтка Ганна Матуляк тлумачыць нашым калегам з Белсат.ю, як размаўляць з такімі асобамі. Усіх, каго накрые пасля гэтай альбо любой даты, да якой былі прывязаныя чаканні, варта выслухаць і распытаць пра перажыванні, адзначае псіхатэрапеўтка. Калі мы ўпускаем у сябе гэты досвед, калі мы дазваляем сабе гэтыя пачуцці перажываць, тады яны ператраўліваюцца, пераапрацоўваюцца ў рэсурс і апору, на якія мы можам абапірацца, каб рухацца далей. Ганна Матуляк адзначае важнасць малых крокаў для дасягнення мэты, калі канчатковага выніку немагчыма дасягнуць хутка. А яшчэ падкрэслівае важнасць захоўваць надзею і неабходнасць размаўляць з тымі, хто на эмоцыях гатовы на нейкія экстрэмальныя крокі. На выбарах Александр Лукашенко нібыта сабраў рэкордную для сябе колькасць галасоў – 86,82%. Нашыя журналісты разам з адмыслоўцамі прааналізавалі лічбы, агучаныя ЦВК. Пра гэта таксама можна прачытаць на сайце Белсату. Верагодна, рэкордна высокія паказнікі дыктатара следства паразы на мінулых выбарах, лічыць палітычны аглядальнік агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Рэкордны паказнік Лукашэнкі – гэта кампенсацыя за псіхалагічную траўму 2020 года, калі яго, паводле неафіцыйнага альтэрнатыўнага падліку, перасягнула дзякуючы магутнаму пратэставаму галасаванню тагачасная хатняя гаспадыня Святлана Ціханоўская. Адметна, што пераплюнуць рэкордны вынік Владзіміра Пуціна, які летась атрымаў на 0,5% болей, Лукашенка не наважыўся. Высяляюць з арэнднага жытла ў Польшчы. Што рабіць? Гэткім пытаннем задаліся журналісты Белсату. У артыкуле на сайце Белсат.ю дзве гісторыі. Адна з іх, Тацяны Рысковай, была на схыху год таму. Тады беларускую ейнага мужа, які атрымалі ў Польшчы статус дадатковай аховы як палітычныя ўцекачы, спрабавала выселіць з прыватнага дому адмысловая фірма «Эксмітар», знаная гвалтоўнымі паводзінамі ў дачыненні арандатараў. Вывезут себе ў Беларусь, адкуль ты уцекла. Твой прэзідэнт як возьме себе, дык будзеш сядзець у турме і там пісаць свае паперкі. Сям'я сутыкнулася таксама з абразамі на нацыянальнай глебе, пагрозах гвалту і запалохваннямі. Цяпер Тацяна з дапамогаю камітэту абароны правоў жыльцоў рыхтуюць калектыўны пазоў. Ірына, гераіня іншага артыкулу, таксама сутыкнулася з пагрозамі з боку эксмітараў. Беларуска звярнулася ў паліцыю да адваката, высветлілася, што полька, якая здала Ірыне кватэру, не мела права гэтага рабіць, бо кватэра належыць таварыству ўласнікаў. Ну як жа без яго? Прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп падпісаў указ аб прыпыненні ўсіх праграмаў дапамогі ЗША іншым краінам на 90 дзён. Гэткае рашэнне, паміж іншага, можа паўплываць і на беларускія сродкі масавай інфармацыі, што працуюць у выгнанні. Не сакрэт, што пасля вымушанай рэлакацыі і прызнання экстрэмісцкімі фармаваннямі большасць беларускіх медыяў працуе паводле грантавай мадэлі, у тым ліку з падтрыманнем амерыканскага ўраду. Паводле намесніка старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Барыса Гарэцкага, гэтае падтрыманне паступае не толькі з дзяржбюджэту ЗША, але і з розных амерыканскіх фондаў, і не ўсе яны падпарадкоўваюцца пастанове Трампа. У аб'ектыве гэта ўсё, але заклікаю заставацца на Белсаце. Эфір працягне мой калега Зміцер Міцкевіч. Сёння ў зуме ён прыгледзіцца да выбарчага паслясмаку. Якія песні спявалі на выбарчых участках і чым закусвалі. Беларускія выбары як асобны акт трэш-культуры. Зміцер абмяркуе са стваральнікам рэальнай Беларусі Арцёмам Шапаравым. Удалага вечара, гаспадарства, і да наступных эфіраў.